Шаноўныя дэлегаты і госці з'езду, дазвольце мне падзяліцца некаторымі думкамі і разважаннямі на тэму «Дзяржаўны суверэнітэт і нацыянальная культура». Помню, як у зале Вярхоўнага Савета 12 склікання амаль на кожнае маё слова ў абарону культуры тут жа рэагаваў з трыбуны адзін вельмі перспектыўны, як аказалася, дэпутат. Што ён выстаўляе на першы план культуру? Мяса трэба даць народу, мяса. Трэба людзей накарміць спачатку, а тады. Я слухаў і думаў: Божа прасветлы, якая будзе беда, калі такія інтэлектуалы прыйдуць да ўлады. Нічога тады не будзе, ні культуры, ні мяса, ні плёну ў душы, ні прыбавіць ні. Ставіць культуру ў абсягах жыццядзейнасці народа на другараднае месца могуць толькі людзі, якія ніколі нідзе не вучыліся. Нацыянальная культура пачынаецца з нацыянальнай самасвядомасці, з пачуцця нацыянальнай годнасці, з разумення і ведання народам самога сябе. Менавіта адсюль вынікае стваральная энергія, скіраваная на духоўнае самасцвярджэнне, на самарэалізацыю народа у якасці суб'екта гістарычнага працэсу. Чаму ў краінах Еўропы людзі жывуць багатым заможным жыццём? Таму што яны патрыёты сваёй бацькаўшчыны. Таму што высокае пачуццё нацыянальнай годнасці і гонару не дазваляе ім жыць абы-як. Як гэта мы, фіны, ці мы, бельгійцы, датчане, шведы, будзем жыць бедна, будзем пабірацца як жабракі? Што мы, недалекі, не здалі нейкія, розумам і талентам абдзеленыя? Нядаўна ў адной кнізе прачытаў: Данія, якая ў 5 разоў меншая за Беларусь па плошчы і ў 2 разы па колькасці насельніцтва, у год прадае сельгаспрадукцыі на 50 мільярдаў даляраў. Як і адкуль такое? Ад культуры земляробства, ад культуры гаспадарання, ад культуры кіравання краінай. А гэта значыць ад высокай агульнай культуры. Культура – гэта сумленнасць, інтэлігентнасць, шляхетнасць, сціпласць. Ну, а махлярства, ашуканства, хлусня, казнакрадства, хцівасць, подласць, хамства і гадства – гэта антыкультура. У нас яна буяе пышным махровым цветам. Нам, усяму народу беларускаму, даўно пора зрабіць выснову: каб жыць заможна і культурна, як іншыя еўрапейскія нацыі жывуць, трэба быць паўнапраўным гаспадаром сваёй сядзібы. Гэта павінна ляжаць у аснове ўсёй і ўнутранай, і знешняй палітыкі нашай суверэннай дзяржавы. Пачуццё нацыянальнай годнасці, нацыянальнай самапавагі – гэта тое, без чаго беларускі народ не зможа ацалець і захавацца, бо не зможа выстаяць перад напорам асімілятарскай агрэсіі. Мы ацалеем тады, калі будзем моцна верыць у сябе, калі ў гэтым перанаселеным жорсткім свеце будзем пачувацца ўпэўнена, спакойна, трывала. На працягу ўсёй нашай трагічнай гісторыі ворагі Беларусі намагаліся не даць сфарміравацца беларускай нацыянальнай самасвядомасці, не даць узрасці і расквітнець дрэву беларускай культуры. Бо ведалі, што нацыянальна свядомы народ з багатай, моцна развітай уласнай культурай зламаць і асіміляваць немагчыма. Самы ж дзейсны спосаб асіміляцыі Это пазбавіць народ сваёй гісторыі і сваёй мовы, разбурыць тым самым апоры нацыянальнай самабытнасці. Это тое самае, што размякчыць косці ў чалавеку, каб ён не толькі хадзіць, але і стаяць не мог. Ліквідатарскія адносіны ўладатрымальнікаў да беларускай мовы, гісторыі, культуры панавалі ў нас заўсёды, і тут ёсць над чым задумацца. Які б не усталяваўся рэжым, ліквідатары беларушчыны захоплівалі высокія пасады ва ўрадзе, у сістэмах адукацыі і культуры, у сродках масавай інфармацыі, каб праводзіць сваю асімілятарска-русіфікатарскую палітыку. Так было ў мінулым, так ёсць і сёння. Найбольш выдатныя, аўтарытэтныя дзеячы нацыянальнай культуры, актыўныя праваднікі беларускай ідэі, ці это пісьменнік, ці навуковец, ці рэжысёр тэатра, адсоўваюцца на задні план, выштурхоўваюцца з культурнага працэсу, каб не было іх уплыву на грамадства, каб яны не прысутнічалі ў палітычным і культурным жыцці нацыі. Таму іх і няма ні на тэлеэкране, ні ў эфіры, ні ў дзяржаўнай прэсе, ні ў рэдкалегіях энцыклапедый, ні ў ліку акадэмікаў Нацыянальнай акадэміі навук. Галоўны страх ліквідатараў у тым, што за гэтак званымі беларускімі нацыяналістамі пойдзе народ. Дык такі і пойдзе, пойдзе. Пойдзе, бо народ адчувае, дзе праўда, а дзе хлусня, а хлуснёю ён ужо насыціўся на 100 гадоў наперад. За часы панавання іншамоўнай школы, асветы, культуры, нацыянальная самабытнасць нашага народу вельмі небяспечнай меры знівеліравалася, размылася. Адпаведна, слаба пачуццё нацыянальнай годнасці, страціліся многія маральныя каштоўнасці народа. Самае горшае і страшнае тое, што працэс гэты працягваецца. Яго ўзмоцнена стымулююць ліквідатары сённяшнія, ідэолагі і практыкі антыбеларускага рэжыму. Разбураную, зруйнаваную эканоміку падымаюць за паўтары-два дзесяцігоддзі. З руін у духоўнай сферы і за 2-3 пакаленні падняцца цяжка. Там, дзе злачынна разбураецца народная мараль, духоўнасць, вера, дзе руйнуецца нацыянальная мова, школа, кнігавыданне, там пачынае панаваць дзікунства, чыніцца гвалт над чалавечай асобай, бярэ верх дыктат прымітыўнай жывёльнай сілы, у закон і норму узводзіцца хамства. Мы ўжо не толькі ўшчыльную наблізіліся да такой рэальнасці, але і ўступілі ў яе. Узнікла пільная патрэба бараніць беларускую культуру, якая была і ёсць сімвалам нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Вядомы свету вобраз Беларусі, створаны не толькі мастацкім геніем народа, яго безымянных песняроў, музыкаў, мастакоў і дойлідаў, але і геніем вялікіх прафесійных творцаў культуры і ў першую чаргу геніем волатаў слова, такіх як Тураўскі, Скарына, Сапега, Багушэвіч, Купала, Колас, Багдановіч, Арэцкі і іншыя. Гэта яны ўсялілі ў вобраз бацькаўшчыны вечна жывы, несмяротны беларускі дух, сілай моцу якога узгадавалася беларуская душа. Цяпер гэтую душу ўжо ў каторы раз за гісторыю краіны зноў узяліся ламаць і нявечыць, каб нарэшце і зусім усмерціць, загубіць назаўсёды. Гэта дапусціць нельга. І тут сваё слова павінна сказаць перш за ўсё інтэлігенцыя. Як сведчыць гісторыя, ідэя нацыянальнага адраджэння заўсёды абуджала ў дзеячаў мастацтва і літаратуры вялікую творчую энергію. І з іх дапамогай заэлектрызоўвалася духоўная атмасфера грамадства. Ці выконвае гэту гістарычную місію наша творчая інтэлігенцыя сёння? Яўна недастаткова. Краіна перажывае крайне драматычны этап уласнай гісторыі. Па сутнасці вырашаецца пытанне аб лёсе беларускай нацыі, быць або не быць. Ну а што мы чытаем, чуем, бачым у найноўшых творах дзеячаў нацыянальнага мастацтва? Ці адчуваем мы ў іх гэты драматызм сітуацыі? У некаторых так, адчуваем, але ў цэлым пахваліцца няма чым. Пачварнаму рэжыму удалося ажыццявіць злачынную мэту раскалоць творчую інтэлігенцыю. Водападзелам стала ідэя аб'яднання Беларусі з Расіяй у адной дзяржаве, а дакладней, паглынання Беларусі вялікай суседкай. Сёння часта не ведаеш, хто перад табой. Ці наіўны абыватель, ці свядомы запраданец. З пісьменнікамі, праўда, прасцей. Каля 60 інжынераў чалавечых душ адкрыта у друку выступілі з заявай у падтрымку ліквідацыі дзяржаўнасці, дзяржаўнай самастойнасці Беларусі. Неверагодная рэч. Паперадзе прагрэсу пайшлі сейбіты разумнага, добрага, вечнага. Той інтэлігенцыі, якой сапраўды баліць сэрца за лёс бацькаўшчыны, шмат. Але магло б быць і больш. Многія да Беларусі яшчэ проста не дайшлі. Многіх спаралізаваў страх. Это вынік таго, што свабодалюбныя, незалежніцкія пачуцці беларускай інтэлігенцыі на працягу цэлых дзесяцігоддзяў афіцыйна кляйміліся як выява імкненняў антыдзяржаўных, антынародных і антырускіх, як буржуазны нацыяналізм, нацдэмаўшчына і нават як нацыянал-фашызм. Быў нядоўгі перыяд, гады 1990-94, калі гэтыя брутальныя атакі на наше беларускае родалюбства, на беларушчыну крыху паціхлі. Але 6 гадоў назад сітуацыя рэзка памянялася, і супроць беларускага нацыянальнага адраджэння пачаўся самы сапраўдны крыжацкі паход. Толькі крыжакі не з захаду, а з нетраў тут укаранелага і разбуялага антыбеларускага чыноўніцтва. На сёння сітуацыя з беларускай мовай, беларускай школай, беларускай кнігай, у цэлым з беларускай духоўнай культурай выклікае вялікую трывогу. Трэба глядзець праўдзе ў вочы. Галоўная прычына гэтага адна: узяты вярхоўнымі ўладамі курс на збочванне і ліквідацыю дзяржаўнага суверэнітэта Беларусі, на інкарпорацыю нашай краіны ў склад Расіі. Вось чаму усе, каму дорага наша зямля, наша слова, наша песня, наша гістарычная памяць, усе павінны падняць голас у абарону свабоды і суверэнітэту бацькаўшчыны. Прыкра бачыць, як многія вядомыя дзеячы мастацтва і літаратуры усё яшчэ баяцца сказаць на ўвесь голас, што ёсць для іх Беларусь, беларуская культура, вялікія слаўныя імёны беларускай гісторыі. А між тым, паглядзіце, паслухайце, як з усіх трыбун і сцэн, з усіх экранаў і з эфіру крычаць пра Расію, пра яе славу і веліч прадстаўнікі расійскай інтэлігенцыі. Паглядзіце на спявачку Бабкіну, аж прытопвае і прыхопвае, крычучы са сцэны «Расія, Расія!». А дзе нашы спявачкі, якія б гэтак крычалі са сцэны «Беларусь»? Іх няма, ці іх на сцэну не пускаюць? Паслухайце, што і як гаворыць пра Расію, пра гісторыю культуры вядомы кінарэжысёр Міхалкоў, якія патрыятычныя фільмы робіць на сюжэты гісторыі Расіі. А многія нашы кінадзеячы усё яшчэ працуюць на тую ж ідэю, што і Міхалкоў. Боятся, что без их помощи российские коллеги не справятся с поставленной задачей. Паслухайце, як па беларускім радыё, падкрэсліваю, па беларускім радыё, заклікае беларусаў любіць і шанаваць сваю радзіму Расію артыстка Смалоўская. Як пранікнёна пераконвае, што толькі наша вернасць караням сваёй духоўнасці может возродить и воссоздать великую грядущую Россию. Страшная гэта рэч, абыякавасць да лёсу сваёй краіны, сваёй дзяржавы, сваёй мовы. Між іншым, нацыянальны нігілізм, а затым і варожасць да беларускай ідэі вырастае з элементарнай недасведчанасці многіх грамадзян у пытаннях гісторыі Беларусі. Вось у тыднёвіку «Свабодныя новасці» дырэктар аднаго дзяржпрадпрыемства, ничтоже сумняшися, піша: «Дата 25 марта связана с созданием БНР, а потому я отношу ее к событиям фашистского толка». Так чорным по белому і надрукавана. І хто ж гэтаму спадару дырэктару растлумачыць, што дзень 25 сакавіка, дзень Волі, усім сваім зместам і духам, усёй сваёй ідэёвай і маральнай сутнасцю скіраваны супроць фашызму, што ён ёсць адмысловым увасабленнем свабоды, дэмакратыі, сацыяльнай і нацыянальнай справядлівасці, братэрства народаў і міру? Дзень 25 сакавіка быў, ёсць і назаўсёды будзе днём нашага нацыянальнага гонару. Я падаў адзін прыклад, а колькі падобных падлёпніцкіх выдумак друкуецца на старонках афіцыйных газет, гучыць з тэлеэкрану і з эфіру, але гэты намаганні марныя. На жаль, слаба вядзецца знаёмленне насельніцтва з важнымі падзеямі ў гісторыі Беларусі, з тымі эпізодамі і фактамі, якія пераканаўча тлумачаць, калі, адкуль і дзеля чаго пачалося тое, што апантана зацята працягваецца і сёння. Ну, напрыклад, вось з такім выказваннем аднаго з паплечнікаў Мураўёва-Бешанніка, апекуна адукацыі ў паўночна-заходнім краі Корнилова: «Для обрусения северо-западного края и укрепления в нем нашего присутствия 100 000 штыков не сделают того, что сделает одна русская школа». Цытую па памяці, але за змест ручаюся. Ці ж дзіўна, што ўзброеныя такімі запаветамі прадзедаў, сённяшнія ліквідатары касцьмі кладуцца, каб не дапусціць стварэння ў Беларусі беларускіх дзіцячых садкоў, школ і вучэльняў, не кажучы пра беларускі нацыянальны універсітэт? Колькі цынічнага хамскага здзеку трэба выцерпець беларусу на сваёй роднай беларускай зямлі, які наважыў дабіцца, каб яго дзіця вучылася на роднай беларускай мове? І ў гэты самы час трубачы рэжыму трубяць пра раўнапраўе дзвюх моў і пра клопат уладаў аб беларускай школе. Спадзяюся, што з'езд прыме адмысловую пастанову з патрабаваннем вярнуць беларускай мове ў Беларусі статус адзінай дзяржаўнай і пачаць перавод і пачаць перавод справаводства на ўсіх узроўнях жыццядзейнасці краіны на беларускую мову. Справядлівасць павінна быць адноўлена. сказанае. Культурная краіна – гэта краіна гарантаваных дэмакратычных свабод, у якой душу чалавека не гняце страх, што ён можа без суда і следства стаць ахвярай табуна і тэрору. Культурная краіна – гэта краіна адкрытага прававога грамадства, дзе пануюць роўнаабавязковыя для ўсіх грамадзян законы. Культурная краіна – гэта краіна, дзе дзяржаўныя ўлады хлусіць свайму народу не могуць, а калі такое здараецца, то нясуць суровае пакаранне. Культурная краіна – гэта краіна, дзе пануе культ роднай мовы, дзе ва ўсіх грамадзян гістарычныя нацыянальныя святыні у вялікай пашане, а прыклад такога шанавання даюць простым людзям кіраўнікі краіны. Культурная краіна – гэта краіна, дзе ў свядомасці грамадзян вышэй за ўсе каштоўнасці, за ўсе даброты і скарбы цэніцца дзяржаўная незалежнасць, дзе нацыянальным суверэнітэтам не гандлююць і за нафту або газ не прадаюць. Беларускі народ за ўсе панесеныя ў стагоддзях ахвяры, за ўсе сцярпелыя пакуты і крыўды заслужыў таго, каб жыць у культурнай краіне. Але такую краіну нам ніхто не падорыць. Такую краіну мы можам і павінны стварыць для сябе самі. Дзякую.